Новыя падрабязнасці ў справе знікнення Анжелікі Мельнікавай. Беларускай палітвязні губляюць здароўе ў турмах, а пенсіянеры аддаюць ашчаджэнні махлярам. Пра гэтыя ды іншыя навіны 24 лютага распавядзем у кароткім выданні навінаў на Белсаце. Вітаю! Кіберпартызаны паведамілі пра новую дэталь у справе зніклай Анжелікі Мельнікавай. Паводле іх былая спікерка каардынацыйнай рады або нехта з доступам да яе рахункаў летась 24 сакавіка перавёў сродкі з рахунку НКА «Беларусь Ліберці» праз асабісты рахунак на літоўскую крыптабіржу. Анжеліка Мельнікава разам з дзецьмі пакінула тэрыторыю Польшчы і Еўразвязу амаль год таму 26 лютага. Тыдзень пасля гэтага яна жыла ў гатэлі на Шры-Ланцы, куды да яе прыязджаў працаўнік лукашэнкаўскіх спецслужбаў Алексей Лабеев. Затым Анжеліка Мельнікава паляцела ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Дзе яна цяпер, невядома. Каардынацыйная рада заяўляла, што 13 сакавіка з яе акаунту спампавалі дакументы, звязаныя з працай арганізацыі. Лукашенко падпісаў указ аб звальненні ў запас і прызыве на тэрміновую вайсковую службу. Новы прызыў пройдзе ў сакавіку-траўні. Цяпер жа ў войску працягваецца раптоўнае і нязвыкла тэрміновае правяранне боегатовасці. На дадатак Лукашенко паабяцаў камандзірам сілавікоў правядзенне экзамену на іхную прафесійную прыдатнасць. Ситуация непростая. Вы это чувствуете, я тем более. Получаю обширную информацию о ситуации вокруг нашей страны. Этим продиктовано и мое жесточайшее требование к повышению безопасности и обороны нашей Родины. Я хочу, чтобы вы понимали, что в ближайшее время все люди в погонах будут проверены и сдадут экзамен на профессиональную пригодность. Палідзняволеная Вольга Чукарова перанесла ў СІЗА інсульт і цалкам страціла зрок. Пра гэта на старонцы ў Фейсбуку напісала былая палідзняволеная, галоўная рэдактарка Тутбай Марына Золатова. Вольгу затрымалі ўвосень 2024 года. У СІЗА перанесла інсульт, страціла зрок. Увогуле, цалкам. На каранціне ў калоніі, праўда, знайшліся разумнікі, якія не верылі. А як вы тады ўсталі? А як вы сюды падышлі? Вы прыкідваецеся? Вользе Чукаравай 50 гадоў. Яна працавала бухгалтаркай у авіяцыйнай сферы. Жанчыну засудзілі на 4 гады калоніі паводле палітычных артыкулаў. У яе двое дзяцей. Дачка-падлетак у інтэрнаце, сын у войску. Ейная маці інвалід першай групы, прыкутая да ложка. Гісторыя, за якой сачыла ўся краіна, атрымала доўгачаканы працяг. Хлопчыку Ваню Стацэнку з Горадні, што пакутуе ад рэдкага захворвання, увялі прэпарат Элевідыс, адзін з самых дарагіх лекаў у свеце, які каштуе амаль 3 мільёны долараў. Пра поспех аперацыі паведаміла маці хлопчыка, падзякаваўшы тысячам беларусаў, якія дапамаглі сабраць астранамічную суму. Збор быў закрыты яшчэ ў снежні мінулага года, аднак працэдуру правялі толькі днямі, праз 3 месяцы падрыхтоўкі. Цяпер дзіця чакае працяглы і складаны курс рэабілітацыі. Шлях да выратавання Вані суправаджаўся гучным скандалам, калі праваахоўнікі затрымалі блогераў Михаіла Драгуна і Евгенію Тарасенку. Тыя праводзілі ў сацыяльных сетках розыгрышы прызоў, абяцаючы пералічыць частку сродкаў на лячэнне хлопчыка. Значная частка грошай пайшла на асабістыя выдаткі блогераў. Цяпер іх чакае суд. П'яны 39-гадовы кіроўца на Audi Q5 знёс шлагбаум на чыгуначным пераездзе ў Маладзечне. Аўта ў выніку перакулілася, ніхто не пацярпеў. А ў крыві мужчыны выявілі 3,17 прамілі алкаголю, што адпавядае стану моцнага ап'янення. Яго змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання. Акрамя таго, у дачыненні ўласніка аўтамабіля склалі адміністратыўны пратакол за перадачу кіравання транспартным сродкам асобе, якая была ў стане алкагольнага ап'янення. На Берасцейшчыне прадавачка сельскай крамы цягам некалькіх гадоў сістэматычна прысвойвала грошы і тавары з працоўнага месца. Скрадзеная 32-гадовая жанчына выкарыстоўвала для гульні ў онлайн-казіно. Маштаб азартнай схемы ўскрыўся падчас планавай рэвізіі. Кіраўніцтва прадпрыемства выявіла сур'ёзную нястачу – амаль 9 тысяч рублёў. Падчас разбору высветлілася, што акрамя наяўных грошай з касы работніца рэгулярна выносіла з крамы харчы. Толькі за апошнія 3 месяцы яна прысвоіла маёмасці больш чым на 3,5 тысячы рублёў. Жанчына вярнула частку скрадзенага, аднак пазбегнуць адказнасці не ўдалося. Цяпер азартнай працаўніцы пагражае не проста штраф, а рэальны тэрмін пазбаўлення волі.
74-гадовая пенсіянерка стала ахвярай шматсерыйнага махлярства. Яшчэ ў верасні злачынцы патэлефанавалі жанчыне і запалохалі яе крымінальнай адказнасцю, заявіўшы, што яна нібыта стала суудзельніцай злачынства і цяпер можа застацца без усіх сваіх ашчаджэнняў. Чтобы спасти деньги, минчанки посоветовали задекларировать их. Женщина согласилась и передала $13 тысяч молодому человеку, который кураторы представили как внештатного курьера Национального банка. Аферысты пераканалі пенсіянерку, што грошы, пакладзеныя на безадзыўны ўклад пад адсоткі і вернуцца праз 3 месяцы. Увесь гэты час злачынцы цікавіліся самаадчуваннем жанчыны і запэўнівалі, што ўсё ідзе паводле плану. Толькі калі абяцаны тэрмін выплаты мінуў, пацярпелая звярнулася ў міліцыю. Паводле факту махлярства завялі крымінальную справу. Вечар панядзелка ператварыўся для жыхароў сталіцы ў сапраўдны транспартны квест. Пасля працоўнага дня Менск скавалі 5-бальныя заторы. Аднак сапраўдныя праблемы пачаліся, калі адна за адной сталі адбывацца аварыі на кантактных сетках, што паралізавала рух грамадскага транспарту. Першы удар прыпаў на вуліцу Кальварыйскую. Там пашкоджанне правадоў паралізавала рух тралейбусаў у абодвух кірунках. Аналагічная аварыя здарылася ў самым цэнтры, на Нямізе. Гэта заблакавала шлях яшчэ некалькім папулярным маршрутам. Пазней эстафету перахапілі трамваі. Рух маршрутаў спыніўся праз ДТЗ на скрыжаванні вуліцаў Якуба Коласа і Някрасава. У сярэднім па горадзе адставанне ад графіка складала 20 хвілінаў. У Польшчы затрымалі грамадзяніна Беларусі, якога падазраюць у шпіянажы на карысць беларускай вайсковай выведкі. Паведамляецца толькі імя затрыманага, але ў няпоўнай форме. Павел Т. і ягоны ўзрост, мужчыну 42 гады. Паводле пракуратуры падазраваны выконваў выведныя дзеянні з чэрвеня 2024 года на тэрыторыі не толькі Польшчы, але і Нямецчыны ды Літвы. Цікавіла беларуса крытычная інфраструктура і важныя вайсковыя аб'екты НАТО. Цяпер яму пагражае артыкул за шпіянаж. У Польшчы гэтае абвінавачанне караецца 5 і больш гадамі пазбаўлення волі. Хакеісты менскага «Дынама» сутыкнуліся з нечаканымі лагістычнымі праблемамі. Прычына – беспілотнікі ў расійскім небе. Зубры не змаглі ў панядзелак вылецець у Сочы з Ніжняга Новгараду, дзе яны ў гульні чэмпіянату КХЛ супраць мясцовага «Тарпеда» здабылі перамогу з лікам 4-3. Рэйс мусіў адправіцца о 22-й гадзіне, але самалёт не вылецеў. Пры гэтым у Сочы, куды накіроўваюцца дынамаўцы, у панядзелак адмянілі гульню мясцовага клубу супраць ЦСКА з прычыны атак БПЛА. Гульня Сочы з менскім «Дынама» мусіць адбыцца ў сераду. «Дынама» цяпер займае другі радок у табліцы заходняй канферэнцыі і датэрмінова забяспечыла сабе выхад у плэй-оф Кубку Гагарына. У Беларусі на 24 лютага абвясцілі памаранчавы ўзровень небяспекі з-за туману. Як паведамілі ў Белгідрамедцэнтры, гэткае надвор'е захаваецца да канца дня. Бачнасць у тумане складзе ад 100 до 500 метраў. Часам пройдуць ападкі, дождж, мокры снег, снег. Месцамі магчымы галалёд. На асобных участках дарог захаваецца галалёдзіца. Максімальная тэмпература паветра ад -1 да +5 градусаў. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.